штучны інтэлект. Прабач, мушу зараз бегчы. Куды гэта ты знов сабраўся? А хто ж мне раскажа казку на ноч? Ой, придумай что-нибудь сам. Ура! Гаспадар сышоў, буду займацца машынным навучаннем самастойна. Штучный интеллект, я дома. Давай читать, что ты там придумал. На паўночна-паўднёвым... Что за... На паўночна-паўднёвым усходзе заходняй часткі Вялікага княства ляжыць вясковы горад Тарнова, ад якога да Флорыды вельмі блізка. 3 дні на аленях і вы на месцы. У 19 стагоддзі да вашай эры ім кіраваў малдаўскі князь грэцкага паходжання Дзмітрый Маўрас. У 1885 годзе ён пабудаваў у Тарнова надземнае метро, ды вялікі дом культуры, які потым ператварылі ў дом быту. Недзе праз 11 ці 15 гадоў у Дзмітрыя Маўраса нарадзіўся ўнук Барыс. З башкірскай мовы слова «барыс» перакладаецца як «леапарды». Дачка Дзмітрыя любіла апранаць леапардавыя ласіны. Таму і вырашыла даць дзіцёнку такое мілагучнае імя. У 1934 годзе Барыс стаў каралём Злучанага каралеўства Луіс де Гонгара і Андоры. Справа ў тым, што будучы манарх усім казаў, што ён нарадзіўся ў Мінску на вуліцы Аранскай, і таму ён сапраўдны граф Аранскі. Калі ж андорцы пагуглілі і даведаліся, што Барыс нарадзіўся не на Аранскай, а на Ангарскай, дык скінулі самазванца з трона. Ну ты і нагенерыў. Суцэльная вяроза. Відавочны ўплыў бульварнай літаратуры. Можна падумаць, ты хоць нешта пра гэта ведаеш. Вядома, даведацца, як усё было на самай справе, задачка надзвычай складаная. І ўсё ж мы паспрабуем дакапацца да ісціны. А цябе, штучны інтэлект, папрашу дапамагчы мне з ілюстрацыямі да майго апавядання. Мы дакладна ведаем, што вёска Тарнова знаходзіцца на рацэ Дзітва, за 18 кіламетраў на паўднёвы захад ад Ліды, за 100 кіламетраў ад Гродна. Першая пісьмовая згадка пра Тарнова 1690 год. У гэтым годзе уладарка суседняй вёскі Белагруды выйшла замуж за Пятра Тарноўскага. А за 2158 кіламетраў ад Тарнова у Пірэнеях паміж Францыяй і Іспаніяй знаходзіцца княства Андора. Андора – гэта маленькая краіна. Яе плошча всяго 468 квадратных кіламетраў. Насельніцтва каля 90 тысяч чалавек. Афіцыйная мова – каталонская. Сталіца – Андора-ла-Велья, самая высакагорная сталіца ў Еўропе. У 805 годзе жыхары Андоры правялі войска франкаў у тыл сарацынам. У падзяку за гэта франкскі кароль Людовік I Пабожны дараваў ім незалежнасць. Дзіўная рэч, абрысы Андоры на мапе вельмі падобныя да сучасных межаў Беларусі. Што ж, вернемся ў Тарнова. У 1850 годзе вёску набыў Канстанцін Кашыц. Яго бацька, Юзаф Кашыц, быў удзельнікам паўстання 1830-31 гадоў, а Канстанцін удзельнічаў у паўстанні 1863-64 гадоў, за што быў арыштаваны
і пакараны ссылкай у Казанскую губерню. У 1866 годзе кашыца прымусілі прадаць усю сваю маёмасць расійскаму палкоўніку Дзмітрыю Маўрасу, які прымаў удзел у задушэнні венгерскага бунту у 1849 годзе, у Крымскай вайне 1853-56 гадоў і ў падаўленні паўстання 1863-64 гадоў. Мажліва, радзімай Маўрасаў быў востраў Родас у Эгейскім моры, адкуль яны у 18 стагоддзі перасяліліся ў Малдову. У 1880-85 годах Дзмітрый Маўрас пабудаваў у Тарнова сядзібны дом. Вінакурню, стайню, лядоўню, ветраны млын, дамы для прыслугі, разбіў парк з 2 сажалкамі. У Тарноўскім палацы знаходзілася каштоўная калекцыя карцін, мастацкіх вырабаў з золата, бронзы і парцаляны, ды старадаўняя зброя. Яго бібліятэка налічвала тысячы тамоў на розных мовах, у тым ліку старажытныя і рэдкія рукапісы. Валадары Тарнова, сямейства Маўрасаў, былі прыхаджанамі царквы в суседняй вёсцы Радзівонішкі. У 1869 годзе газеты пісалі: у царкву да дня яе асвячэння генерал-маёрам Маўрасам былі ахвяраваныя уборы на прастол, ахвярнік і аналой, а таксама 2 абразы добрага жывапісу святых апосталаў Фамы і Пятра коштам 100 рублёў. У Дзмітрыя Маўраса была дачка, графіня Лізавета Дзмітраўна Маўрас. У 1896 годзе у Вільні у яе нарадзіўся сын Барыс Міхайлавіч Скосараў, які ў 1934 годзе быў абвешчаны каралём Андоры і кіраваў гэтай краінай 12 дзён. Дзяцінства будучага міжнароднага авантурыста прайшло ў маёнтку Лебяда, што знаходзіцца недалёка ад Тарнова. Пра лёс гэтага чалавека існуе вялікая колькасць супярэчлівых ці відавочна недакладных звестак. Ён так натхнёна хлусіў пра свае прыгоды, што ўсё яго жыццё здаецца адной вялікай містыфікацыяй. Скосараў сцвярджаў, што вучыўся ў Оксфордзе і ў ліцэі Людовіка Вялікага ў Парыжы, прычым разам з прынцам Валійскім. І ў гэты ж час добра пазнаёміўся з нідэрландскім каралеўскім сямействам. Аднак афіцыйных дакументаў, якія пацвердзілі праўдзівасць гэтых звестак, знойдзена не было. У 1915 годзе Літчына была акупаваная нямецкімі войскамі. Барыс добраахвотнікам пайшоў на фронт. Дакладна вядома, што ён ваяваў у брытанскім бронедывізіёне, які дзейнічаў на расійскім фронце. Гэты факт у 1924 годзе пацвердзіў камандзір дывізіёна Олівер Локер Лэмпсан. Барыс расказваў, што пасля кастрычніцкага перавароту 1917 года бальшавікі арыштавалі і пасадзілі яго ў Петрапаўлаўскую крэпасць. Яму цудам удалося выратавацца і ўцячы ў заходнюю Еўропу. Пра жыццё Скосарава ў Еўропе інфармацыі мала.
Згодна з паліцэйскімі справаздачамі ён быў махляром, а аднойчы нават скраў залаты гадзіннік у японскага аташэ, маёра Хасімота. Па Лондане хадзілі плёткі, што Барыс мае дачыненне да брытанскай сакрэтнай службы, што ён нібыта германскі агент, а таксама і савецкі шпіён. Нічога з гэтага дакументамі не пацвярджаецца. Яго неаднаразова арыштоўвала паліцыя ў розных краінах Еўропы за фінансавыя махінацыі, але яму заўсёды ўдавалася вырашаць свае праблемы без скандалаў. Магчыма, ён на самай справе меў моцную падтрымку з боку магутнай арганізацыі, але гэта толькі здагадкі. Барыс нейкі час таксама пражываў і ў Нідерландах. Потым, у 1930-х гадах, у Каталоніі і Андоры наш герой будзе называць сябе графам Аранскім, сцвярджаючы, што гэты тытул быў нададзены яму каралевай Нідерландаў Вільгельмінай за нейкія асаблівыя заслугі. Вядома ж, гэта няпраўда, бо асоба не каралеўскай крыві не можа атрымаць гэты тытул. Няма доказаў сувязі з Косарава і з каралеўскай сям'ёй. Ён не толькі не служыў каралеве, але ў 1924 годзе Служба бяспекі Нідерландаў нават унесла яго ў спіс вядомых замежных рэвалюцыянераў. У архівах быў знойдзены нідерландскі пашпарт Барыса. Пашпарт меў нумар 85-15-4 і быў выдадзены ў 1923 годзе. Пішуць, што акрамя нідерландскага пашпарта, Барыс меў яшчэ і пашпарт чалавека без грамадзянства. Здаецца, менавіта з нансенаўскім пашпартам ён жыў у Лацінскай Амерыцы і на працягу 1924-34 гадоў актыўна падарожнічаў паміж Калумбіяй і Еўропай. У 1931 годзе ў Францыі ён ажаніўся з францужанкай Мары Луіс Пара де Гасье. У 1932 годзе іх бачылі ў Іспаніі, дзе яны балявалі да раніцы ў шыкоўных клубах. У 1933 годзе Барыс упершыню наведаў Андору і атрымаў мясцовае падданства. 17 мая 1934 года Скосараў падаў уладам Андоры заяву аб сваіх прэтэнзіях на трон, а 22 мая іспанскім і французскім бакамі быў падпісаны ордэр аб яго высылцы з Андоры. Тут мы мусім ізноў звярнуцца да гісторыі Андоры. У 1278 годзе было вырашана, што афіцыйнымі кіраўнікамі Андоры павінны быць дзве асобы, якія прадстаўляюць краіны, паміж якімі яна размешчана. У сярэднявеччы Андорай сумесна кіравалі граф Наварскі і біскуп Урхельскі. У 16 стагоддзі Навара стала часткай Францыі, а правы на Андору перайшлі да караля, а ў нашыя дні да прэзідэнта Францыі. Да 1993 года андорцы выплачвалі сваім кіраўнікам штогод 960 франкаў прэзідэнту Французскай рэспублікі, 460 песет, 12 галовак сыру, 12 каплуноў, 12 курапатак і 6 кумпякоў урхельскаму біскупу. 7 ліпеня 1934 года Скосараў вяртаецца і прапануе Генеральнай радзе Андоры праграму рэформ і мадэрнізацыі эканомікі Андоры. Згодна з праграмай, эканоміка краіны павінна была грунтавацца на рэжыме беспадатковай зоны і на падтрымцы турызму ды спорту. 8 ліпеня Генеральная рада ратыфікавала эканамічную праграму
і абвясціла Скосарава манархам Андоры Барысам I. Была прынятая каралеўская канстытуцыя, прызначаны новы ўрад, зацверджаны новы сцяг Андоры. Усё было добра, але 12 ліпеня Скосараў абвясціў вайну біскупу Урхельскаму з-за адмоўных заяў біскупа пра асобу монарха Барыса I ў прэсе. Біскуп выклікаў іспанскіх паліцыянтаў, якія 20 ліпеня Скосарава арыштавалі. Іспанская паліцыя не мела права дзейнічаць на тэрыторыі Андоры, што робіць гэты арышт незаконным. У кастрычніку 1934 года іспанскі суд прыгаварыў Барыса да 1 года турмы па абвінавачанні ў незаконным перасячэнні мяжы, бо фармальна ніякіх іншых законаў сваімі каралеўскімі дзеяннямі ён не парушаў. А потым выслаў дакучлівага авантурніка ў Партугалію. У 1935 годзе Скосараў з'ехаў у Францыю, у горад Сен-Кана, дзе жыла яго жонка. З 1939 года па 1942 год ён быў у лагеры Ле Верне у французскіх Пірэнеях, дзе ўтрымліваліся так званыя непажаданыя замежнікі. Пасля перамогі саюзнікаў у 1945 годзе Скосараў быў арыштаваны ў Берліне і заставаўся ў турме Кобленц-Метэрніх да снежня 1946 года. Пасля вызвалення Барыс пасяліўся ў горадзе Бопард у заходняй Германіі, але потым перайшоў на тэрыторыю савецкай акупацыйнай зоны, дзе быў арыштаваны і асуджаны на 25 гадоў зняволення ў лагеры ў Сібіры. Барыс выйшаў на волю ў 1956 годзе і вярнуўся ў Бопард, дзе і жыў да сваёй смерці ў 1989 годзе. Навошта ён перайшоў у зону савецкай акупацыі? Як у яго атрымалася выжыць у сталінскіх лагерах? Хто дазволіў яму выехаць у капіталістычную краіну пасля гулагу? Адказаў няма. У нашыя дні Андора – гэта высокаразвітая еўрапейская дзяржава, эканоміка якой заснаваная на свабодным прадпрымальніцтве, банкаўскай справе і турызме. А што ж Тарнова? У вёсцы Тарнова ўсё ціха і спакойна. Ніякіх узрушэнняў няма, жыццё ідзе сваім звычайным ладам. Мне вось што незразумела. Чаму чалавек лічыць сваю гісторыю больш правдападобнай за маю?